Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час, калі некаторыя гаварылі пра святыню, што яна ўпрыгожана каштоўнымі камянямі і дарамі, Езус сказаў: «Прыйдуць дні, калі з таго, што вы тут бачыце, не застанецца каменя на камені, які не будзе зруйнаваны». Спыталіся ў яго: «Настаўнік, калі ж гэта станецца і што будзе знакам, калі гэта павінна адбыцца?» І ён сказаў: «Глядзіце, каб вас не звялі, бо многія прыйдуць пад імем маім, кажучы, што гэта я і што наблізіўся час. Не ідзіце за імі. Калі ж пачуеце пра войны і хваляванні, не палохайцеся, бо спачатку гэта павінна адбыцца, але не адразу канец». Тады сказаў ім: «Паўстане народ на народ, і каралеўства на каралеўства. Будуць вялікія землятрусы, а месцамі голад і мор, жахлівыя з'явы і вялікія знакі з неба. Але перад усім гэтым схопяць вас і будуць пераследаваць, аддаючы ў сінагогі і ў вязніцы, і паставяць перад каралямі і намеснікамі за імя маё. І будзе гэта вам на сведчанне. Таму пастанавіце ў сэрцы сваім не клапаціцца наперад, як абараніцца, бо я дам вам мову і мудрасць, якой не здолеюць супрацьстаяць ці супярэчыць праціўнікі вашыя. Выдаваць вас будуць таксама бацькі і браты, родныя і сябры, а некаторых з вас заб'юць. І зненавідзяць вас усе за імя маё. Але і волас з галавы вашай не прападзе. Цярпеннем сваім уратуеце душы вашыя». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, прыйдзе дзень, палаючы як агонь. Божае Слово і літургія нам сёння кажа пра гэты апошні дзень, пра канец свету. Ведаеце, заўсёды, калі літургічны год завяршаецца, і мы чуем вось гэтыя чытанні Евангелі, распавядаючы пра заканчэнне свету, то моя першая думка, она заўсёды такая, што я не ведаю часу, калі гэта станецца. І, ведаеце, зразумела, што ўсё роўна наша людская цікавасць, яна спрацоўвае. Нават паглядзіце, калі Христос сёння ў Евангелі кажа пра заканчэнне свету, то яго вучні моментальна пытаюцца: «А калі гэта будзе? Скажи нормально, когда? Калі нам вось гэта чакаць?» І Христос не кажа пра час, Христос кажа пра знакі. І узгадываючы усю нашу гісторыю касцёла перадусім, касцёла, які існуе пасля змёртвых паўстання Хрыста, гэтыя знакі, яны паўтараюцца пастаянна. Кожнае пакаленне хрысціянаў праходзіць праз гэтыя знакі. У кожным пакаленнем так ці інакш можна знайсці вось гэтыя моманты, калі веруючыя людзі казалі: «Вось зараз будзе». Вось усё адбываецца як у Святым Пісанні. Зараз адбудзецца канец свету. І мы не ведаем, не адбылося. Конечно, таксама
спрацоўвае і ў другі бок, вось такая чалавечая, як бы сказаць, такі чалавечы падыход, ведаеце, ну, ўжо столькі пакаленняў пражылі, чытаючы гэтае Слова Божае, слухаючы яго, ну, канца света няма, ну, хаця бы одно пакаленне і што працянем. То есть, ну, мне можна пра гэта не думаць. Ну, магчыма, мае унукі, там, ці дзеці, вот это будзе іхняя праблема. Я неяк там ось да смерці дажыву, все будзе нармальна. Таксама не ведаю. У гэтым уся складанасць, што Христос, Ён не кажа пра час, Ён кажа, будьце гатовыя заўсёды. Бо заканчэнне свету, яно можа адбыцца вось у гэты момант, цяпер. А можа праз 1000, праз 2000 гадоў. Час не ведаем. Але ўсе гэтыя знакі, якія і сёння мы з вами бачым, чытаючы гэта Евангелие, думаю, ні адзін з вас параўнаў з тым, што адбываецца вакол нас і сказаў, вот гэта пра гэта. Вот дакладна. Зараз гэта адбываецца, вось тое, пра што кажа Христос. Гэтыя знакі маюць нам прыгадаць. Будзь гатов. Будзь гатовы сёння. Ведаеце, гэта вось першы момант, якім хацеў з вами падзяліцца, но ён заўсёды ў мяне ўзнікае, калі з'яўляюцца гэтыя чытанні, да, вось гэта неведанне часу, і што Христос мяне кліча да таго, каб быць гатовым кожны дзень, заўсёды, гатовым на сустрэчу з ім. Але сёння, ведаеце, я хацеў бы яшчэ вашу увагу звярнуць трошкі, ну, пайсці трошкі далей. Гэтыя словы, гэтае Евангелие мы чуем, і Христос канкрэтна кажа пра заканчэнне свету. Але, ведаеце, калі трошкі паглядзім на нашае жыццё, мы можам убачыць, што неаднойчы ў нашым жыцці бываюць такія моманты, которые мы таксама называем конец свету. Вот, ведаеце, калі для чалавека ўвесь свет рухнуў, ну, как бы свет існуе, але чалавек у гэтым свеце праходзіць праз такія выпрабаванні, праз такі боль, што яго свет разваливаецца. І неаднойчы нават людзі у такой сітуацыі, яны нават і кажуць, мой свет скончыўся. Для мяне свет патух. Я не ведаю, як далей жыць. І вось, ведаеце, такія сітуацыі ў нашым жыцці адбываюцца. І цікава, Христос, калі вось паглядзім на сённяшняе Евангелие, Христос, Ён, калі кажа пра вось гэтыя знакі, якія будуць адбывацца, Ён, паміж іншым, кажа, што і вы будзеце праходзіць праз гэтыя выпрабаванні. Больш таго, вас будуць ненавідзець, вас будуць цягаць па нейкіх там судах. І Христос кажа вельмі страшнае слово. Он кажа, што вас будуць здраджваць, і ні аднаго з вас заб'юць. І як толькі Христос кажа вось гэтыя словы, далей Ён кажа, але і волас з галавы вашай не прападзе. Вось як это зразумець? Христос кажа, што вас будуць забіваць, а з другой стороны, кажа, волас з вашай галавы не прападзе. Христос супярэчыць самому сябе, ну, здаецца. Як это можа адбывацца? Бо, ведаеце, таксама, чуючы запаведзі заканчэння свету, чуючы вось гэтыя словы Христа, таксама у нас спрацоўвае такі людскі падыход, што я веру ў Бога, я выконваю яго запаведзі, я буду рабіць усё, каб паследствие ўсяго гэтага мяне абмінулі. Бо нездарма ж Христос абяцае, што і волас з маей галавы не ўпадзе. Гэта зразумелае прагненне людское. Прыйсці да Бога, каб Бог мяне ўратаваў ад рознай небяспекі. Вельмі натуральнае. Оно ёсць у кожным з нас. І ва мне таксама. Але ведаеце, у чым, не ведаю, як это сказаць, парадокс, не парадокс, але для кагосьці можа гэта быць чымсьці новым, выклікаць здзіўленне ці нават абурэнне. Але тое, што ты верыш у Бога, тое, што ты пробуеш яго любіць іншых людзей,
тое, што ты з'яўляешься веруючым хрысціянінам, не ўратуе цябе ад смерці, не ўратуе цябе ад болю, ад хваробы, не ўратуе цябе ад здрады, ад таго, што цябе будуць пераследаваць, што цябе будуць мучыць словамі, фізічна. Гэта не ўратуе. І вось глядзіце, Христос пра што кажа? Усё гэта ў вашым жыцці можа здарыцца. І вы гэта нават можаце ўспрыняць як канец свайго жыцця, канец свету. Але гэта вас не заб'е. Ні адзін волас з вашай галавы не ўпадзе. Это парадокс. Але, ведаеце, ёсць такі момант у духоўным жыцці, што такія сітуацыі, ты ў іх уваходзіш, і невядома, адкуль у тваім сэрцы ёсць спакой. Што ты здольны праз гэта прайсці. Волас з галавы тваей не ўпадзе. Ведаеце, каб трошкі яшчэ больш раз'ясніць, ёсць такая традыцыя, она габрэйская традыцыя, якая, конечно, она не адпавядае рэальнасці, але ў часы Хрыста верылі ў тое, што калі чалавек памірае, ягонае цела пачынае раскладацца, разлагацца толькі на 4-й дзень. Конечно, мы з вами сёння ведаем, што гэта неправда. Як толькі чалавек памірае, цела таксама пачынае ўжо раскладацца паволі, і працэс гэты набірае хуткасць. Але у часы Хрыста так казалі, толькі на 4-й дзень. Чамусь такая традыцыя была. Паміж іншым, таму казалі, гэтым тлумачылі тое, што, напрыклад, Христос уваскрос на 3-й дзень, не на 4-й. Уваскрос яго цела было адноўленае. Паміж іншым, калі узгадаеце Святое Пісанне, быў такі момант, калі, памятаеце, Христос прыходзіў уваскрасіць Лазара, на ягоную магілу прыйшоў. Што яму сказалі сёстры Лазара? Не адчыняй, бо ўжо 4-й дзень. Цела псуецца, ужо смярдзіць. Это вось вынікала менавіта з гэтай традыцыі. І вось глядзіце, Христос нам пра што кажа? Смерць, досвед смерці, выпрабаванні і боль увойдуць у тваё жыццё. Але я не дазволю, каб гэта разлажыла цябе, каб тваё жыццё разляцелася на кавалкі, каб ты, это слово, сапсаваўся так, як вось мёртвае цела псуецца. Я не дазволю гэтаму. І ведаеце, я не ведаю, ці ёсць у вас такі досвед, але я з такім сустракаўся. Вось калі ты ўваходзіш у такія сітуацыі, вельмі трагічныя, цяжкія. І вось парадаксальна нейкі спакой захоўваеш. Ведаеце, у мяне такое было, але ў мяне адразу да сябе з'яўлялася прэтэнзія. Былі такі моманты, звязаныя са смерцю, з розным болем чалавечым, блізкім мне, можа, недакладна маім, да? Але я памятаю, калі вось гэта адбываецца, што гэта не знішчае мяне, што я здольны ў пэўным моманце адэкватна рэагаваць, спакойна рэагаваць, штосьці казаць. І ў мяне заўсёды з'яўлялася да сябе такая прэтэнзія, што ты не чулы. Альбо ты так хочаш уратавацца ад гэтага болю, што ты на яго зачыняешся. Але не, дарагі браты і сёстры, калі ты маеш досвед Бога, то у тваім сэрцы ёсць хоць трошкі вось гэтай надзеі, што гэта цябе не знішчыць. Вось тое, што адбываецца зараз у тваім жыцці, той боль, душэўны, фізічны, ці нават смерць, яны не заб'юць цябе канчаткова. Хоць смерць заб'е цябе. Я не ведаю, як гэта да канца растлумачыць. Гэта нейкая такая, не заўсёды можна гэта ўлавіць. Вось гэты спакой, які застаецца. Мне здаецца, Христос кажа пра гэта. Ні адзін волас з тваёй галавы не ўпадзе.
Нават калі ты будзеш падаць, калі цябе будуць кідаць аб зямлю, калі цябе будуць забіваць, ты будзеш здольны прайсці праз гэта. І ведаеце, гэта дае нейкую надзею, хоць, канешне, застаецца вось гэтае людское мысленне. Бо я таксама, як і кожны з вас, застаюся чалавекам, канешне, не хачу болю, не хачу трагедыі. Ведаеце, што тут бліжэйшае можа быць у маім жыцці? Я з дрыжачым сэрцам чакаю, можа не чакаю, але з дрыжачым сэрцам ведаю, што вельмі хутка блізкі той час, калі, напрыклад, маі бацькі адыдуць з гэтага свету. І мне больно ўжо цяпер. Але я ведаю, што гэты боль мяне не заб'е. І я ведаю і спадзяюся, што нават гэты трагічны момант можа стаць Божым. Для маіх бацькоў, для мяне. Што нават у такім моманце можна захаваць Божы спакой. Это не означает, что ты не будешь плакать, это не означает, что ты не будешь переживать гэтага. Але гэта не зруйнуе твайго жыцця, не закончыць твой свет. Трагічна, печальна, калі бачыш чалавека, каго вось нейкая трагедыя жыццёвая, нейкі боль знішчаюць настолькі, што гэты чалавек не ў стане далей жыць. Я думаю, што мы з вами маглі сустракаць у сваім жыцці такіх людзей. Напрыклад, людзей, якія нават праз 5-6 гадоў не могуць адпусціць свайго блізкага, які адышоў, які памёр. Вось нават, ёсць вось гэтае наше людское такое, яно праверанае гадамі. Вось гэты час, Боже, вылетело слово. Калі хтосьці у нас памірае, што значыць траур, да? Вось, траур. І звычайна кажуць год. Год нам патрэбны, каб перажыць адыход чалавека, каб яго адпусціць. І далей трэба жыць далей. Далей жыццё працягваецца. Я думаю, што вы бачылі такіх людзей, якія год, 2, 3, 4, яны не могуць жыць далей. І вось гэта страшна. Я думаю, Христос сёння нам кажа аб тым, што вось тое, чаго ты сёння баішся, тое, што табе забірае жыццё, табе так здаецца, не забярэ табе яе до канца, калі ты дазволіш Богу быць блізка, блізка да сябе. Таму, дарагі браты і сёстры, молімся сёння у першую чаргу за ўсіх тых з нас, хто перажывае вось гэтае заканчэнне свету, калі так можна сказаць, у двухкосці. Хто перажывае боль, каму цяжка. Каб Бог і мы, браты ў веры, былі падтрымкай для гэтага чалавека. Каб мы не дазволілі упасці волосу з яго галавы. Каб мы дапамаглі і маглі прайсці праз все гэтыя выпрабаванні разам з Богам. І каб гэта нас падрыхтавала да апошняга выпрабавання, калі наш свет сапраўды закончыцца, калі наступіць канец свету, але таксама і тады, калі трэба будзе прайсці праз маю асабістую смерць. Аддаць усё, што ты маеш, да канца. Нічога не зможаш забраць. Але проста гэта аддаць. З верай, што Бог не дазволіць табе згніць, не дазволіць раскласціся табе. Хоць цела раскладзецца, але што твоя душа будзе жыць далей. Вось з гэтай надзеяй, з гэтай малітвай сёння звяртаемся да Бога, просячы за саміх сябе і за тых, хто асабліва сёння гэтай малітвы патрабуе. Амэн.